А не убьет ChatGPT переводчиков? Мы не приймаємо кніжкі, удар ад людзей. Дзякуй, у нас ужо дастаткова кніжак. Што такое добры наклад зараз для беларускага аўтара? Я не надта давяраю рускім перакладчыкам. Імба. Это правда, што ў беларускіх перакладчыкаў есть мем? Адначасова ты спрабуеш спалучыць нейкі стыль Пушкіна з лексікай шабаноўскіх пацаноў. Трапляла ў ступор. Айтушка. Мне падабаюцца дзеды. Сигма. Огромное вам спасибо за то, что этот подкаст живет, потому что он живет благодаря вашим донатикам и Осло. Вот прям мы еще снова снимаем вот эти все штучки благодаря вашей поддержке. Спасибо вам большое каждому и каждой, кто нам закинул денежку на то, чтобы мы могли разговаривать и приглашать крутых гостей. Фармальнасці. Мы падказ нешта будзе. Гэта Саша Івулін, які прыехаў з Августова і даведаўся, што я яго булю. Гэта я і мой сабака. Чаму сабака з'яўляецца ў меня на працы і все гэта дастае? Па-першае, мне насраць, па-другое, его сапраўды не з кім пакінуць. І гэта Наста. Што мы можам сказаць вам пра Насту? Па-першае, падпішыце на яе інстаграм Наста Беллит. Наста гэта такая вялікая брама ў беларускую літаратуру і сусветную літаратуру па-беларуску. А яшчэ гэта жанчына, якая замест Меладзе пайшла на AC/DC. Вось. Был такі момант, калі все хадзілі. Я напишу гэта ў резюме. Это выдатны радок для резюме. Я выбрала AC/DC. Или для Тиндера. Или для Тиндера, або просто гэта, ведаеце, мне падабаюцца дзеды, трошки большие дзеды. Ну, это классно. Тогда ты туда вот больше сегодня рассказывай. Давайте азначым вельмі важную рэч, чаму мне падаецца, я нічога не кажу про Меладзе, тому что і мы абмяркоўвалі з тобой. Мы делали выпуск про Меладзе, про ДДТ. Да, про тое, што ці нармалёва хадзіць на Меладзе. Нармалёва ты лічыш хадзіць на Меладзе? Слухайте, ну я нікога не асуджаю за гэта, але я б не пайшла. Па-першае, тому што мяне абсолютно не цікавіць такая музыка. Па-другое, я не лічу патрэбным падтрымліваць Меладзе. Мне здаецца, яго і так даволі вялікая група падтрымкі. Пры тым, што сам Меладзе даволі прыемны чалавек. Мне здаецца, што ён шчыра выказвае свае палітычныя погляды, хаця там былі нейкія нюансікі. Але мяне проста гэтая музыка не цікавіць, таму толькі з гэтага пункту гледжання для мяне падтрымаць AC/DC было больш важна. І вось што, мне падаецца, што глядзець прадукты заходняга шоу-бізнеса вельмі важна, каб магчыма натхняцца творчым людзям і па-другое, каб глядзець, што такое якасць. Потому што мне падаецца, гэта вельмі шчырая бізнес-мадэль. Ты записываеш там альбом, умоўна кажучы, і пасля ты едзеш у гэтую трасу, як кажуць палякі. І сапраўды кожны дзень, кожны вечар ты працуеш. Ты выходзіш, і людзям 70 гадоў, і яны збіраюць нарадову. Мне падаецца, што это проста важна. Салісту 77, вы бачылі яго біцуху. Зразумела, што гэта чалавек, які ўжо там узроставыя змяненні адчуваюцца, там скура, магчыма, не такая пругкая, але чалавек, які выступае з адкрытымі рукамі, таму што яго офігенная біцуха. І просто моя ролевая модель. А ты на фанке была или на танцполе? І как? Гэта было цудоўна, калі ты разумееш, што сярэдні ўзрост людзей дзесьці там 40+. І ты сярод усіх гэтых людзей ты разумееш, што яны там магчыма раслі на гэтым, а потым разумееш, што свае там найвялікшыя хіты AC/DC напісалі, калі былі маладзейшыя за цябе, і трохі такі нейкі экзістэнцыйны крызіс на цябе нападае. Але ўсё роўна гэта непараўнальнае адчуванне, калі ты бачыш людзей, якія магчыма не ведаюць тэкстаў песень, але яны ва ўсёй гэтай атмасферы і яны жывуць з гэтым гуртом шмат гадоў. І проста пабачыць легендаў. Я разумею, што магчыма я больш ніколі іх не пабачу. У мяне такі экзістэнцыйны крызіс наступіў, калі я глядзела вось на днях развітальны канцэрт Black Sabbath і думала про то, што вось гэта тыя дзеды, якіх я ніколі не пабачу. А ты набывала на трансляцыю, да? Так, 54 злоты я заплатила за то, каб паглядзець на тое. Он же, там было шмат, там была салянка, наколькі я зразумеў. Гэта найлегендарнейшы канцэрт, які я бачыла ў сваім жыцці. Просто ўсе іконы сучасныя, там метал-сцэны, не толькі метал, на адной сцэне і дзеля Озі Осборна. Мне падаецца, дарэчы, у тэму кніжак, і раз я ўжо кніжны чалавек, біяграфія Озі Осборна — гэта адна з самых смешных кніжак, што я чытала ў жыцці. Мне падаецца, што просто як ты агулам ставішся да жанра біяграфіі, таму што, можа быць, мне траплялася не вельмі шмат чагосьці сапраўды якаснага. У маім жыцці я магу параіць, я зараз чытаю біяграфію Мэцю Пэрі, мы з вамі да кадра гэта абмяркоўвалі, і гэта вельмі страшна, як ён напісвае сваё жыццё. І гэта вельмі смела і вельмі якасна напісана. То бок, насамрэч не адарвацца. Але я вось за тое, што я чытаў за свае там, колькі там, я калі пачаў чытаць інтэнсіўна, 16 гадоў, за 20 гадоў сваёй чытальнай практыкі я магу параіць толькі две біяграфіі. Это Мэцю Пэрі і Мэцю МакКонахі. І у МакКонахі іншая гісторыя, таму што ён вёў дзённікі ўсё сваё жыццё. І ў выніку, калі да яго прыйшоў выдавец,
Ён тупо взяў гэта все, арганізаваў, выдаў. Гэта, безумоўна, крышачку падобна наконт таго, што калі трэба ісці, встань і ідзі. Але вот как-то вот ему это пасуе, і ему гэта не гарманічна. Пытанне. Стив Джобс. Стив Джобс неблагая насамрэч. Але, магчыма, я просто быў уражаны, зараз бы яна мне не так зайшла. Што бы ты параіла яшчэ, акрамя Озі Осборна? Вось тут якраз праблема ў тым, што сапраўды даволі мала якасных біяграфій, аўтабіяграфій, асабліва зразумела, што аўтабіяграфіі пішуцца ў асноўным з дапамогай нейкіх там гострайтараў. І у мяне вось хіба Озі стаіць на першым месцы, таму што гэта, дарэчы, мне падаецца, будзе падобна да Мэцью Перрі, таму што таксама чалавек расказвае пра бясконцыя наркатычныя трыпы, і ўсю кніжку ты задаешся пытаннем, а як ён выжыў? Абсалютна. Ігі Попа я глядзеў увесь час і думаю, як ты жывеш? Просто, наколькі моцнае здароўе ў чалавека, і разумееш, што чалавека не звалілі там наркота, алкаголь, але зваліў Паркінсон. І зараз ты глядзіш на Озі і разумееш, што, гэта сумна. Што ягонае здароўе аказалася старасць і Паркінсон, гэта тое, што прывядзе яго хутчэй. Як банальна, як трывіальна. Так, абсолютно неяк так не смерць рок-зоркі, мне здаецца. Гэта уже, конечно, стереотипы. Мне кажется, это последствия, слушай. Як варыянт, что он вот это вот все. Але не факт, што калі б ён не ўжываў, ён быў бы зараз у нейкім добрым стане. Так што не бухайце, кай ласка. Окей, Озі, што бы ты яшчэ магла прыгадаць? Мабыць, хіба дзве. Гэта біяграфія сэра Алекса Фергюсона. О, я читал, кстати. Просто тому, што гэта чалавек, тому што я заўзею з дзяцінства за Манчестер Юнайтед. Сочувствую. Так. Гэта самае папулярнае слово, якое я чую апошняе колькі там гадоў, калі... Потому што пасля біяграфіі сэра Алекса Фергюсона у гэтага футбольнага клуба нічога добрага амаль што не здарылася ў жыцці. Таму пачытайце сэра Алекса, каб проста натхніцца. Для мяне было такім вельмі прыемным бонусам тое, што ён там гаварыў шмат пра кнігі. Ён вельмі цікавіцца гісторыяй, ён чытае шмат гістарычных кніг, ён цікавіцца тэмай забойства Кеннеді. Ён вельмі шмат, даследуе, можна назваць гэта, даследуе гэтую тэму. І пасля Стывена Кінга і яго рамана 11-22-63 гэта таксама тэма, якая ўвайшла ў маё жыццё, бо я мару перакласці гэтую кніжку. А так, мне здаецца, што все, больш цікавых біяграфій я не читала. Слушай, у сэра Алекса была там про винишко. Классно, мне так нравилась эта их традиция, когда они после матчей с тренерами собирались, пили винишко, болтали, вообще классно. Но могу рассказать историю про сэра Алекса Фергюсона, биографию и Губоп. Это наша рубрика ИК-22. Давай, Саша. Это вот когда у нас был обыск, уже, прости господи, 4 года назад, все, где было белое и красное, забирали. И, на обложке там лицо Фергюсона, так, и белый фон, и красный. литеры. Так. Типа берут, держат, брать, не брать, в итоге вроде бы не забрали. Гэта ж так стаў экстрэмісцкім твор Бродскага, кніжка, якую мы выдалі, балада пра маленькі буксір. Ён стаў экстрэмісцкім толькі таму, што у маленькага гэтага буксірчыка, там ззаду, я не ведаю, як называецца гэта частка карабля, чырвона-белая палоска. І прычым яна не чырвоная. У людзей, якіх няма праблем з дальтанізмам, яны кажуць, што гэта аранжавы колер. Але супрацоўніку Губазіка было лепш ведаць, і таму гэта кніжка стала экстрэмісткай. Ты ўзгадала яшчэ аднаго ганаровага дзеда Стівена Кінга. Колькі гадоў Стівену Кінгу, дарэчы, прыблізна? За 70, да. Ты перакладала «Зянне» на беларускую мову. Мне заўсёды было вельмі цікава, што гэта за праца. Вось мне трэба перакласці Стывена Кінга. Гэта я там просыпаюсь 8, раблю сваю фізкультурку, сажусь. Як побытава гэта адбываецца все? Калі ты фултайм перакладчык, то можа быць прыкладна так гэта выглядае. Але калі ты перакладчык, які мае асноўную працу і пераклады для цябе не асноўная праца, то ты гэта робіш у вольны час. Звычайна вечарам, не веду, калі ўсе нармальныя людзі прыходзяць з працы, там кладуцца, калі дождж, глядзяць серыяльчык, ідуць, не веду, у бар, а ты адкрываеш ноутбук і сядаеш вечар са Стывеном Кінгам праводзіць. Не самое плохое развлечение. Абсолютно. А які аб'ём узяння? 600 сторонок выйшло ў беларускае выданне. Патлумач мне, ласка, як гэта адбываецца? Я правильно разумею, што вы пры гэтым у вас ёсць ангельскі арыгінал, і для параўнання, магчыма, пераклады, мову, якія вы ведаеце? Так, абавязкова. Звычайна вельмі важна карыстацца перакладамі на іншыя мовы, каб разумець, як аблажаліся іншыя перакладчыкі. Моя любімая... гэта такое. Это правда, што у беларускіх перакладчыкаў ёсць мем? Там, не ведаю, какие-то ляпы российского переклада? Дай пример.
Ну, прыклад, самы легендарны прыклад, які хутчэй за ўсё ўсе перакладчыкі прывядуць, гэта прыклад з Толкіна, з Валадара пярсцёнкаў, фраза, якая ў арыгінале гучыць як Борамір смайлд. І па-руску гэта гучала штосьці накшталт уста Бораміра тронула лёгкая усмешка. Ну, вось нейкія такія рэчы. Для мяне найбольшым мемам стаў пераклад Yellowface'a, гэта другой кнігі, якую я пераклала на беларускую, але там цэлая бяда з рускім перакладам, то бок у іх была цэлая гісторыя з тым, што пераклад проста вельмі дрэнны. Перакладчык, які перакладаў гэтую кнігу, ён раней хіба перакладаў, ведаеце, нейкае такое нізкаякаснае фэнтэзі, мне здаецца. Бо гэтая лексіка, ну, адначасова ты спрабуеш спалучыць нейкі стыль Пушкіна з лексікай шабаноўскіх пацаноў. І гэта атрымлівалася вельмі дзіўна, у іх там быў цэлы скандал з гэтым, яны потым перароблівалі гэты пераклад. Я не бачыла перароблены, але хіба там, ну, не нашмат лепш стала. Слушай, а как это, ну, мне интересно сказал, то есть ты приносишь вот мой перевод, и тебе говорят, что за херня? Ну, не переделывай или нет? Вось цікава, што кніжка Yellowface выйшла у рэдакцыі, здаецца, гэта імпрынт выдавецтва Эксмо, які называецца Фанзон, які выдае фантастыку. Але Yellowface — гэта рэалістычная кніжка, абсалютна. Ну, трэба патлумачыць, наколькі я разумею, Ребека Кван, яна зараз у нейкіх топах, так? Яна запісала что-то такое, вось нейкую рэфлексію сваю на бізнес весь гэты выдавецкі. Пра кніга выдавецтва. І першасна яна аўтарка фэнтэзі. Так, яе вось опіумная трылогія, самая вядомая, гэта фэнтэзі, гэта такое класічнае фэнтэзі з выключнай галоўнай гераіняй. І таксама ёсць Вавілон, які таксама такі больш фантастычны, але Yellowface абсалютна рэалістычны. І тут яна вырашае напісаць вот какое-то что-то такое, і яны не разабраліся па ходу, так? Як быццам бы так, і яны проста выдалі яе там жа, дзе і выдавалі. Я не ведаю, магчыма, гэта неяк, ведаеце, юрыдычныя нейкія пытанні. Але яны ўзялі абсалютна неадпаведнага перакладчыка, які, па-першае, старпёр у дрэнным сэнсе гэтага слова. Я ніякага эйджызму, але гэта чалавек, які, ну, не павінен перакладаць такія кнігі, дзе героі камунікуюць чалавечай мовай, так? Так, які ўжываюць, ну, чалавек, які не ведае, што такое TikTok, у якога Bubble Tea — гэта чай з пузырькамі, або там, не ведаю. Ёсць самыя тупыя памылкі ў Yellowface былі, калі ён перакладаў ноутбук як ноутбук. Ну, то бок, ніякіх нататнікаў, нічога, у яго ноутбук. Ну, гэта можа быць нейкая такая механічная памылка, але тым не менш. Рэдактар прапусціў гэта. Так што тут шмат пытанняў яшчэ і да рэдактара, які потым гэта чытаў, і да карэктара, які таксама, ну, чалавек з вачыма павінен разумець, што, ну, это нейкая неадпаведная лексіка. Слухай, у выніку, я правильно... Знаешь, стандарт такой. Нет, я просто... Ну, у меня пачынаецца такое ўяўленне, што вось калі я набываю часцяком, я давно не чытаў па-польску, але вось калі ты набываеш нешта расійскамоўнае, ты мусіш ведаць, што за пераклад. Потому што ты можаш патрапіць на нешта вот вельмі неякаснае. Блин, я всегда, знаешь, вот так вот держу пальчики, когда Бакмана покупаю. Потому что я уже думаю, что нужно уже, я не знаю, выучить выучить этот английский, чтобы читать. У него сейчас «Друзья», да, вышли? «Мои друзья». Новая, я не памятаю, как называется. Ну, там что-то с Friends. Чекай, а ты хотел сказать, что как читать в оригинале? Он швед. Ну, да. На якой мове пише Бакман? На шведской. На шведской. Так. Саша, тебе не тую мову треба вчити, ти промазав. Не, я уже видел, что у него на английском вышло. Ну так я можу перакладаць. Да. Мне здаецца, англійскія пераклады ўсё роўна лепш чытаць збольшага, чым рускі. Я чытаю Бакмана зараз па-польску. Вось якраз «Медвежий угол», які ты згадваў перад пачаткам, я яго чытала па-польску ўсю трылогію, тому што я не па-польску добра, я не надта давяраю рускім перакладчыкам цяпер. Пры гэтым, ну, мне здаецца, што ёсць добрыя рускія пераклады. Проста мне трапляліся не вельмі. Напрыклад, мой любімы Дуглас Адамс «Аўтаспынам па галактыцы». Конечно, ёсць пытанні да беларускага перакладу ў людзей, там, наколькі дазваляецца такія вольнасці перакладчыку, калі там з'яўляюцца вельмі моцная лакалізацыя, там нейкія беларускія рэаліі. Але ў рускім перакладзе адсутнічае частка тэксту. Я была здзіўленая, калі раптам пачала параўноўваць яго з арыгіналам і з беларускім тэкстам, і такая, а дзе цэлыя абзацы знікалі проста таму, што часцей за ўсё там была нейкая гульня слоў. А перакладчык такі, впадлу. І просто не перакладае гэта. І ты сидзіш і думаеш, блин, ты як перакладчык, начамі не спіш, думаеш, як перакласці нейкае адно слова з гульнёй слоў, а ён просто выкідае цэлы абзац. Слушай, а можешь вам пояснить, для чего читать
одну и ту же книгу на разных языках, когда ты знаешь сюжет. Ну, У тебя есть какая-нибудь... Ты можешь назвать какую-нибудь книжку, якую ты читала на максимальной колькасці моваў, якіх ты ведаеш? Мне здаецца, што Гаррі Поттер. Ну, так банальна, класічна, бо я чытала яго па-англійску. Ну, Гаррі Поттер гэта ж таксама вот, как это, міннае поле, да? Наконт перакладу гэта вельмі цяжка. Так, у вас тут была Алена, перакладчыца Гаррі очень Поттера, і яна зрабіла крутую працу, і вось акурат ты пытаўся пра тое, там, пра карыстанне іншымі перакладамі. Алена малайчына ў тым плане, што яна глядзела ва ўсе пераклады, якія, ну, яна ведае даволі шмат моў, калі там не на ўзроўні, каб пагаварыць, але на ўзроўні, каб, ну, параўнаць, ёй гэтага дастаткова. І яна сапраўды сабрала найлепшае для таго, каб беларускі пераклад сапраўды быў якасным. І мне падаецца, што беларускі пераклад адзін з найлепшых. На скольких языках ты читала? Па-польску, па-англійску, па-беларуску, па-руску, ну, не так шмат. І па-украінску я амаль цалкам прачытала. І зараз хочацца прачытаць па-венгерску, але моя венгерская пакуль што на такім абсалютна нізкім узроўні. Я проста адкрываю кнігу і бачу рандомныя словы знаёмыя, і ўсё. Прикольно. А зачем тебе венгерский? Я не ведаю. Я, як Сергей Шупа, перакладчык, калісьці напісаў у Фейсбуку, калі ён прайшоў курс дуалінга па-венгерску да канца, ён напісаў, што ну проста ў мэтах прафілактыкі альцгеймера. Я забрала ў яго гэтую фразу. Потому что ты не хочаш скончыць як... Магчыма. Ну, глядзі, мы тебе амаль такой же фото нашли, как у Озі был на канцэрце, таму, как бы, я думаю, что все мне не хапае толькі музыкі навокал. Але, ну, сапраўды, мне проста падабаецца гэтая мова тым, што яна суперскладаная. І гэта такі выклік сабе. Ну, то бок, калі мы там... Усе кажуць, што польская складаная, а нам, славянам, ну, не так складана. А венгерская, она абсолютно контринтуитивная. Это мова, якой ты просто, калі там першы раз приехала ў Будапешт, я гляджу на гэтыя шыльты, і што гэта? Як гэта чытаецца? І калі ты чытаеш адным чынам, потым вучыш алфавіт, і такі, это вот так чытаецца. Ну, ясна. І шмат адкрыццяў вельмі. Таму я кожны раз здзіўляюся, калі бачу там нейкія мінімальна падобныя словы, хоць да нейкіх там знаёмых. Окей, давай вернемся до патумаш. 600 сторонок Стівена Кінга. Колькі ты іх перакладала? Я лічыла, здаецца, месяцаў 7-8. А в день сколько это занимало? Цяжка, бо я магла праседзець цэлы дзень, напрыклад, у выхадны, а потым 3 дні не перакладаць наогул. Заўжды непрадказальна, калі зноў жа у цябе ёсць іншая праца. Таму калі б я, можа быць, была б фултайм перакладчыкам, там 8 гадзін сидзіш перакладаеш ці больш, можа быць, я б пераклала хутчэй, але невядома. А это как? Это некий файл у тебя есть, не ведаю, книжечка, и ты перекладаешь ее ручками, цікаво? Ну, амаль што. Ёсць вордаўскі дакумент, звычайна я ў Google Docs працую часцей, каб рабіць гэта там з розных кампоў, то дзялю просто таблічкай старонку на 2 часткі, і справа ў мяне арыгінальны тэкст, злева перакладны, ці наадварот, там па-рознаму я бачыла перакладчыку. Справа я закидываю, бо нам звычайна скидваюць праваўладальнікі электронную копію кнігі, каб вось па ёй мы перакладалі, бо там могуць быць розныя выданні, там у нейкай кніжкі ёсць нейкая там адмысловая прадмова, каб мы перакладалі вось па тым выданні, якое нам далі. Это как это называется? Это райдер выдаўца, да? Наколькі я памятаю, просто ты у сваім адным са сваіх падкастаў, у нас ты ёсць падкаст. Я калі знайшоў, думаю, чалавек 5 гадоў распавядае, вельмі цікава распавядае пра беларускую літаратуру і сусветную таксама. І ты распавядала, што калі вам ўсё ж такі прыйшла 4-я ці нейкая кніга Гаррі Поттера, там было написано, што вы мусіце рабіць, як вы мусіце распаўсюджваць і гэтак далей. Гэта першы раз у жыцці такое. Ну, насамрэч, у кожнай дамове ёсць нейкія правілы. Напрыклад, мы не маем права размяшчаць вось у кнізе, калі гэта пераклад з нейкай мовы, мы купілі на яе правы, не маем права размяшчаць рэкламу іншых кніг. То бок мы там часам на апошняй старонцы кнігі можам павесіць, што ў выдавецтве Нушкевіч хутка выйдуць там наступныя кнігі. У некаторых кнігах, напрыклад, вось з апошняга, як ты бачыла, дамове на Дзюну, мы не можам так зрабіць. Мы толькі пра Дзюну можам. Да Гаррі Поттера нам даслалі цэлы PDF-ку цэлую, і там куча правіл таго, як мы можам рэкламаваць кнігу. Напрыклад, Алена, як перакладчыца, не мае права распісвацца ў кнізе, ставіць свой аўтограф. Бо апошнім часам у людзей ёсць такая жаданне атрымліваць аўтографы перакладчыка. Памятаеш, выбачце, я перебіваю, я просто узгадаў, это было настолькі дзіўна, мы прыйшлі з Вольным на... Не рабі такой твар, калі ласка, спакойна, вот разняволься. Мы прыйшлі з Цыбуліным на прэзентацыю, ты не вельмі любіш, Сашы Філіпенка. Ну, ты не любіш хайп. Наколькі я зразумеў. Мы прыйшлі на гэтую прэзентацыю і, ну, зразумела, там нехта нас пазнаў, папрасілі некалькі фотак зрабіць, і пасля чалавек працягвае нам кнігу Філіпенкі і кажа, распішыцеся, хлопцы.
Я з вялікай павагай да чалавека. Мне вельмі прыемна, што ён да нас падышоў. Але гэта вот настолько міма, мне падаецца, да? Мы не расписали. Мы не распісались, да. І калі мы нешта зрабілі добрае за апошні час, то гэта не распісаліся ў кніжкі Філіпенка. О, я сейчас могу рассказать историю про то, как мне расписывался Макар. Это была У меня встреча. есть видео, Встреч- это легендарный. Да, встреча с Встреча. Алексеевичем. Угу. Вот, Нобелевская, Шархада Алексеевич на Да. подпись. Нобелевская лауреатка. Там прям после... Ну, она дала прям классный такой перформанс. Там, мне кажется, человек 700 тысяч было, нет? Ну, я не умею оценивать людей. Ну, короче, Ну, я умею. Оставь это мне оценивать людей. Беларускі медыа таксама. 1000 людзей на сустрэчы з Ціхановскім Варшаве. Ну, калі вы 500 ведаеце, людзей. што такое новы тэатр, ягоная зала, там такая перасоўная была, цалкам запоўнена, і людзі яшчэ на падлозе сидзелі і вакол сцэны сидзелі. Да, ну, а я, как человек, который однажды считал всех людей на стадионе вручную, я примерно вот Як прикидывал. стюардессы с такими Да, плечами. Вот, и она дала классный ивент. После этого ивента очень большая очередь к ней стояла расписываться. А ты мне не принес все Макара. Я такой вижу ребят, думаю, ну ладно, Я его дайте... продал в выніку. Да, дайте я хоть куплю эту книжку. Очень, кстати, дешевая книжка. Но мы тогда со снижкой продавали. Вот. Да, очень недорого, по-моему, 40 злотых стоило. То есть это, ну, грубо говоря, 2 кофе. Ну, это, не, ну, Саша, ну, это стандартный прайс на, больше-меньше стандартный прайс на книжки зараз, не? Книжки у мяккай вокал. Ну, хіба, може, навіть тоді танней була, Может, але, даже ну, 30 злотых. ну, мені здається, хутчэй 30. Ну, бо да. мы Ну, туди трохи- 40-60, вось гэтая вілка, гэта так, кошт так, так. Ну кніжак. да, короче. 50-60 гэта цвёрдая вокладка. И я такой, меньше. ну, думаю, надо поддержать ребят, все. Покупаю, смотрю, проходит рядом Макар, говорю, распишись, а у него аж руки трясутся, потому что вот тут Алексеевич А расписывается, тут Макар, да. а тут он прям так, Есть відео, он де я так знімаю засмущался, на так топ засмущался. Да, Алексеевич, і потім там стоїть Саша, і Макар йому підписує книжку. І ми сказали Макару, що каб ось хутчэй ти такі черги збирав. Абсолютно. Да. Но у меня в тот же вечер была другая история. У меня есть электронная записная книга, Да. и у меня не было книг Алексеевич, ну, типа, с собой. И я быстро, стоя в очереди, скачал книгу Алексеевич, а «Цинковые мальчики», по-моему, нет. Да, «Цинковые мальчики», потому что мне больше всего нравится история именно того, как после «Цинковых мальчиков» на Алексеевич началась травля, Суд. и все. И, ну, слушай, почти коллеги тоже была там на скамье подсудимых. Но, слава богу, там без таких последствий все обошлось. И я попросил ее, чтобы она мне расписалась вот на моей этой электронном блокноте. То есть там есть ручка. С силусом, да? Ну да. И она сначала не хотела, потому что она так испугалась, потому что вот эти автографы как раз могут использовать мошенники. Ну, як твой електронний подпис для документів. Да, но я не мошенник, и там те, кто стояли рядом, они сказали, что ладно, этому можно. И она у меня вот есть в электронном варианте подпись Алексея. Мы тебя перебили. Ты памятаешь, про што ты распавядаў? Так, пра Янушкевіча, Да. што ён, як выдавец, да яго часта таксама звяртаюцца людзі, каб ён распісаўся на кнізе, якую ён выдаў, там, дзе на першай старонцы, дзе пазначана выдавецтва Янушкевіч. І для яго гэта таксама неяк дзіка, ён заўжды там распісваецца асобна, бярэ там, не ведаю, нашу візітку і ўкладвае ў кнігу, бо ён не разумее, навошта гэта. Ну, а перакладчыкі, канешне, больш дачынення маюць да кнігі, там, як бы імя напісанае, там, маё імя на яго фейсе на вокладцы наогул, але новасць праваладальнікі Гаррі Поттера лічаць, што ні ілюстратар, ні перакладчык, ніхто, толькі Джан Роулінг. Всё. Слушай, а у меня вот вопрос. А не убьет ChatGPT переводчиков? Потому что, мне кажется, он может очень сильно облегчить работу или нет? Или это нормальные классные переводчики считают, что это западло? Пытанне. Самае частае У тебя у пытанне. кожным, амаль што у тебя у кожным гэтым, як называюць, выпуску свайго подкаста ёсць рубрика пра ІІ. Гэта стало ўжо нейкім мемам, тому што аднойчы я пра гэта пажартавала і потым просто стала ўключаць у кожны выпуск, але такіх навінаў насамрэч становіцца ўсё больш, што часцей гэта навіны з рубрыкі, што нейкія аўтары падаюць у суд на кампанію, там на які-небудзь OpenAI, за тое, што яны выкарысталі іх тэксты без іх дазволу, Каб навучыць каб навучыць ўсё гэта. Але мы сустракаем і навіны пра тое, што нейкі там аўтар пры дапамозе чата GPT напісаў творы, выйграў у нейкім конкурсе. Насамрэч,
я не баюся за беларускую мову ў гэтым плане. То бок перакладчыкі і рэдактары, карэктары з беларускай мовы яшчэ доўга будуць запатрабаваныя, просто таму што ўзровень усіх гэтых вось штучных інтэлектаў на беларускай мове ён яшчэ даволі нізкі. Таму, прынамсі, па-беларуску ў мяне няма з гэтым пытанняў. Магчыма, некаторыя перакладчыкі і карыстаюцца зараз там. Ну, яны ж і раней карысталіся і Google Translate, і, ну, няма ніякай праблемы. Гэта тое ж самае, як там, не ведаю, прасіць хірурга рабіць аперацыю без нейкіх дадатковых інструментаў. Вось табе скальпель, рэж, всё. Добра, калі ты маеш бэкграунд свой нейкі, каб гэты тэкст, які ты зрабіў у ChatGPT, ператварыць у штосьці чытальнае, бо не заўжды тэксты ChatGPT чытальныя. Так што пакуль што я абсалютна не хвалююся за ты юзаеш? Для перакладу я магу ChatGPT не. Я ў яго магу спытаць часам, калі мне лянота гугліць там розніцу, я недавно запытвала яго розніцу паміж словамі сіта і рэшата, і даведалася, што сіта гэта больш дробная, рэшата гэта з больш вялікімі дзірачкамі. Але я не ўпэўнена, што ён кажа праўду, тому што ChatGPT ж можа падманваць. Абсолютно. Окей, глядзі, Стівен Кінг, ты пераклала гэтыя 600 сторонак, і што пасля? Ты каму іх аддаеш? Рэдактару? Спачатку я іх пераклала, потым яшчэ раз сама рэдактура. Пажадана гэта рабіць там праз нейкі час, калі ёсць такая магчымасць раскоша часу, што ты можаш месяц сядзець і проста не чытаць, не дакранацца да тэксту, лепш так зрабіць. Потым ты аддаеш гэты тэкст рэдактару, і рэдактар ужо чытае гэты тэкст так прыдзірліва і выпраўляе ўсё тое, дзе ты баялася, бо гэта ж Стівен Кінг так напісаў, як я магу перарабіць, як я магу прыбраць гэтае слово. Рэдактар ужо такі больш з меншым піятэтам да Стівена Кінга ўсё гэта робіць. Потым зноў вяртае мне, я яшчэ там штосьці дапрацоўваю, можа, у мяне за гэты час там з'явілася думка, як лепш перакласці іншым чынам гульню слоў. Ну і потым чытае карэктар, і далей уже пачынаецца там вярстальшчыкі, вось гэта ўсё, друк. Ад момента, калі табе паступіла замова, ці я не ведаю, як у тваім выпадку, гэта там рэалізацыя твайго, заяўка на рэалізацыю гэтага тэкста, да публікацыі, да таго, як гэта на паліцы, там, не ведаю, кнігаўкі трапляе, колькі праходзіць часу? Абсолютно па-рознаму. У выпадку са Стівеном Кінгам прайшло амаль 1,5 года. Таму што мне прапанаваў Андрэй Янушкевіч гэта перакласці на Новы год з 20... Падарунак зрабіў, да? Так, з 22 на 23 год. А у 2024 у траўні гэтая кніжка выйшла. То бок, ну, 10,5 года. А з Ребека Кван? Атрымалася, мне здаецца, трошкі менш за год. Таму што, ну, і кніга меншая, яна, мне здаецца, у 2 разы меншая за Кінга, то бок там 300 з нечым сторонак. І гэта, ну, і менш часу пераклад заняў, і, ну, і, канешне, перакладаць Кван у параўнанні з Кінгам было нашмат лягчэй. Чаму? Таму што гэта больш простая лексіка. Кінг ўсё ж такі пісьменнік, які стварае эпоху, і ў яго вельмі шмат вобразнасці. Плюс гэта такая непростая кніга, у якой нежывыя аб'екты рухаюцца, дыхаюць, і вось гэта ўсё, і гэта трэба апісваць. Там вельмі шмат нейкіх дзеясловаў руху было, і я просто пакутавала, таму што там вельмі шмат чаго хацелася апісваць. Ведаеце, вось у рускай мове гэта больш распаўсюджана, всякие там защищающиеся, вось гэта ўсё. А па-беларуску гэта цяжэй напісаць. І табе трэба выкручвацца, каб гэта перадаваць дзеясловамі, таму... Ну, трошкі пакутваеш. А Ребека Кван — гэта проста сучасная размоўная лексіка, дыялогі звычайных людзей. Тут уже было пытанне перакладаць з думкай, а ці гавораць так? Як зараз моладзь, ці кажа яна словы кшталту крута, клёва і такога кшталту? Сигма. Я не ведаю, что... Я вот сейчас, пока вас не было, я читал Сигма, там что-то такое. Ну, это что-то совсем молодежь. Вучыўся быць актуальным? Не, я хочу быть... Не, ну, виду есть песня Sigma Boy, який... Я так сам А там еще какое-то было. Сейчас посмотрю. Вы пока Я веду Sigma Твар, вось гэты, который... Я веду только стигму, я веду, и все. Что там глядишь? Я хочу вам слово сказать. Вы пока занимаетесь. Ён хоча адукаваць нас маладзёжнаму сленгу. Имба. Вот. Имба — гэта типа штосьці клёвае. Да. Я такое чула. У меня просто Ты малодшы брат. приобретал навык этой слова, Саш, так что не раскидывайся. Я думаю, что ты так само ближе до ACDC. У меня малодшаму брату просто 16, то часам ён мне задаваў пытанні з сучаснай іхняй лексікі, і я трапляла ў ступор. Айтушка. Слушай, Я как дед такой, знаешь, просто как Оззи Осборн. Давайте зробім рубрика «Робім прыемнае Макару». Вось мы зараз поставілі ў адзін радок Макара з Алексеевич, давай поставім побач са Стівеном Кінгам. Выклад, напрыклад, вось маладога аўтара у эміграцыі, у выгнанні. Гэта колькі? 2 месяцы. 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 2 месяцы.
Приблизна. Ой, цяжка сказаць. Што такое добры наклад зараз для беларускага аўтара? Альгерд Бахарэвіч прадаецца накладамі 1000+. Там, я не ведаю, сабак Еўропы, колькі мы прадалі, ўжо шмат. Але Альгерд Бахарэвіч гэта, это пісьменнік еўрапейскага ўзроўню, які атрымлівае еўрапейскія прэміі. Макара мы прадалі ўжо... Вы дадрукоўвалі, наколькі я памятаю. Надрукоўвалі, але першапачатковы наклад быў невялікі, бо ты не будзеш друкаваць 1000-ным накладам дэбютнага аўтара, якога ніхто не ведае. 1000-ным это, літаральна 1000 ці некалькі тысячаў? Не, літаральна 1000. Макара мы першапачаткова выдалі, мабыць, 200 асобнікаў, яны даволі хутка раскупіліся, мы яшчэ дадрукавалі 200, хіба, можа быць, ужо якіх 500 і ёсць. Шчыра кажучы, я не памятаю. Але для дэбютанта, для маладога 25гадовага хлопца, якога сапраўды ніхто не ведаў дагэтуль, гэта вельмі паспяхова. Для Беларусі, на жаль, гэтыя лічбы надта паспяхова. То бок, сур'ёзна, Альгерд Бахарэвіч это как бы суперзорка беларускай літаратуры, зараз друкуецца для яго добрый наклад, гэта там 1000? Мы выдаем Бахарэвіча любую новую кнігу накладам у 1000, мне здаецца, амаль кожную, разумеючы, што хутчэй за ўсё мы зможам яго прадаць і, магчыма, нават дадрукаваць. Сабакі Еўропы ўжо некалькі тысяч, нават не магу сказаць колькі, такі бестселлер. Сабакі Еўропы выдаваліся не толькі ў вас, наколькі я памятаю. Першапачаткова яны выдаваліся ў выдавецтве Локвіну, потым ужо мы сталі разам з... Не, мы сталі просто самі выдаваць іх. А если к вам придет Никита Мелкозеров, скажет, я написал книгу, напечатать. 300 будет. Сколько вы будете 300. брать его? Я думаю, што пачнём як з Макара, таксама 200. Тут пытанне нават не да вядомасці чалавека, а хутчэй да патэнцыялу самой кнігі, бо, добра, усе ведаюць Мікіту Мелказёрова як журналіста, вядучага, там, не ведаю, падкасцера, відэаблогера, але хто ведае Мікіту Мелказёрова пісьменніка? Пакуль што ніхто, таму рызыка існуе. Не, мне кажется, можно было больше продать. Знаешь... Больше продать. Не больше, брать больше. Знаешь, вот эти все про успешные успехи в России, там, я не знаю, блогеры какие-то, там, Рома, Шолудь, еще что-то. Нет, их аудитории там некалькі мільённыя. Никита, Не, просто ты разумеешь, про што вядзецца гаворка? Сітуацыя, па-першае, беларуская мова, па-другое, выгнанне, па-трэцяе, што все там тэрарысты, экстрэмісты і гэтак далей, і ў гэтай сітуацыі нешта па-беларуску выходзіць. І просто мы кажам, напрыклад, паспяховы дэбют у Макара. Абсолютно паспяховы дэбют. І ты разумееш, што гэта 500 кніжак. Да. То бок, беларуская сітуацыя якая. То бок, это вельмі зразумела для нас з табой. То бок, калі ты толькі выйшаў са свайго этого вензення, то у нас было там 60 000 праглядаў, сярэдні паказчык. Зараз гэта добра. То бок, сітуацыя. Адсюль лагічна, мне падаецца пытанне. Як ты лічыш, наколькі глыбокай срацы знаходзіцца беларуская літаратура тут цяпер? Не такое ўжо глыбокай, каб там ужо, не ведаеце, чымсьці дрэнным пахла, але насамрэч сумныя высновы раблю па тым, што людзі, якія пераязджаюць у Польшчу, і яны, напрыклад, у Польшчу, яны пачынаюць вучыць іншую мову і польскую мову. Людзі, якія пераязджаюць... Там набываюць польскія кніжкі, так. Яны, я б не сказала, што ажно прям усе. У мяне ёсць тут процьма людзей, знаёмых, якія жывуць у Польшчы, там, не ведаю, 5 гадоў. Яны дагэтуль, максімум каву могуць сабе заказаць у кавярні. І гэтым іх узровень польскай абмяжоўваецца. Я памятаю, я аднойчы бачыў, як Івулін у першы свой месяц пасля пераезду хадзіў на Халу Міровскую, на рынок, на мясцовую камароўку, і як слово по-польски, слово по-украинску, Галоўнае, что все зразумелі. И сейчас то же самое. Кавун, трускавки. Вот это, пожалуйста. Так, тыкнуть пальцем. Але ты не читаешь книжки по-польску. Я не читаю по-польску. І многія людзі, таксама не читаюць. Але людзі, у якіх ёсць дзеці, ім даводзіцца гэта рабіць, таму што дзяцей трэба адаптаваць. І дзеці, яны ўсё ж такі дзецям прасцей, яны могуць на 5 мовах тебе адначасова размаўляць. У мяне быў такі досвед. У мяне ёсць дзядзька, гэта стрыечны брат маёй мамы, які жыве ў Канадзе. У іх уже 3 хіба дзяцей ці 2, не памятаю, не паспяваю. Можна на асобнай мове размаўляць. Яны размаўляюць на 4 мовах, таму што бацька рускамоўны, маці літоўка, яны жывуць у Канадзе, то бок французская і англійская. І яны гаварылі са мной адначасова на 4. І гэта быў такі цікавы досвед. Там, дзе вось было французскае ці літоўскае слова, я просто гублялася, я не разумела, чаго яны хочуць. А для іх гэта так натуральна. І тут дзеці таксама, я бачыла, як яны свабодна пераключаюцца з польскай на рускую, на беларускую, і няма праблемы. Бацькам цяжэй, але
ўсё ж такі, ну, ты спрабуеш неяк інтэгравацца ў грамадстве, і нават дарослы спрабуе чытаць, вучыць гэтую мову. А з польскай такая праблема, што людзі пачынаюць блытаць яе з беларускай. Рэгулярна да нас у кнігарню заходзяць людзі, якія кажуць мне «до відзення» і думаюць, што яны развіталіся са мной па-беларуску. Ці кажуць «дзякуй» і думаюць, што яны падзякавалі мне па-беларуску. Да, сейчас пример могу привести по поводу их белорунглиша. То есть, у них реально в Канаде такой прикол, что они часто путают вот слова. И самый крутой перл, который я от них слышал, когда там был, они сказали «челдроняты закоудрились». Ну, типа, замерзли. Ну, як мы ў дзяцінстве казалі «thank you very дзякуй». Ну да, ну так и есть. Но при этом, вот я не знаю, у меня все равно какая-то более позитивная оптика. При этом, слушай... Не-не-не, я 100% про то, что все не так, насамрэч не так дрэнна. Я сам на Deutsche Welle писал колонку про то, что беларуская литература, ну, колькасна, я разумею, что гэта не шмат, але, ну, сорі, ты прыходзіш там в кнігаўку і прыходзіце ў кнігаўку, дарэчы, прыходзьце абавязкова, і ты глядзіш, ну, колькі ўсяго табе можна чытаць. Ну, то бок, аб'ём, я паўтараю гэтую фразу, в Занзібаре Сергей Дубавец апісаў сваё захопленне у маладым узросце беларушчынай, і ён узгадываў, што ён на той момант фізічна мог прачытаць весь аб'ём тэкста на беларускай мове. Мы зараз у траіх не зможам гэтага ўжо зрабіць. Ну, і плюс выходзяць такія рэчы, як там Рэбека Кван. Это правда, дарэчы, што на Рэбеку Кван знайшоўся спонсор? Так, ну не спонсор, гэта хутчэй такая зваротная інвестыцыя. То бок чалавек на гэты момант даў нам грошы, каб мы выдалі гэтую кнігу, але там праз нейкі час нам трэба будзе гэтыя грошы вярнуць. Але ну гэта вялікая праблема беларускай літаратуры, што не хапае абаротных сродкаў, каб друкавацца, і таму нават такія інвестыцыі, якія потым все роўна трэба вяртаць, яны все роўна каштоўныя. И, ну, есть же просто еще не только книгулка, есть букинисты, где можно вот туда сходить. Есть там в Кракове Гутенберг. Хто яшчэ ёсць? Ёсць шмат, насамрэч. Я кожны месяц рыхтую для падкаста рубрыку «Літнавіны». У мяне там ёсць рубрыка «Кніжныя навінкі». І я кожны раз, калі выписываю спіс кніжак, якія выйшлі, я такая, боже мой, калі яны паспелі выйсці. Я пра некаторыя нават не чула, хаця, здаецца, там стараюся сачыць. І калі гэта ўсё чытаць, то бок няма такога адчування, як вось у Дубаўца, што я магу прачытаць усё. Нават я гляджу на паліцы кніхаўкі і разумею, што я яшчэ далёка не ўсё чытала, бо не паспяваеш столькі чытаць. Так што, ну, не так дрэнна. Откуль у тебе час все гэта чытаць? У меня есть махавік часу, я заўжды адказваю, як Герміёна ў Гаррі Потэры. Просто... Ну, пытанне часу — гэта ж пытанне прыярытэтаў шмат у чым. Просто я, магчыма, не раблю нейкія іншыя рэчы, а замест гэтага чытаю. Або там раблю чытанне адначасова з чымсьці іншым. Там чышчу зубы і чытаю. Ці снедаю і чытаю. Ну, так, прыкладна. вот так? Kindle вельмі зручна трымаць. Окей. Я памятаю са сваёй гэтай вучобы алкагольнай на журфаку, што адна з выкладчыц, не памятаю якой мовы, сказала, што вы, студэнты, блізкія да філалагічнага профілю, мусіць чытаць як мінімум 100 сторонак у дзень. Ці адпавядаеш ты гэтаму патрабаванню? Ну, часам так, а часам не. У эміграцыі я стала чытаць менш, просто таму, што стала працы больш, просто таму, што за кватэру трэба плаціць больш, чым у Беларусі. У Беларусі можна было кніжкі чытаць. То ў Беларусі можна было за кватэру не плаціць часам, калі там, не ведаю, з бацькамі жывеш яшчэ дзесьці. Але тут так не атрымаецца, і таму трэба працаваць. І, ну, не ведаю, 100 сторонак у дзень. Хіба, можа быць, і чытаю. Але не заўжды, бо акрамя таго, што чытаю, я ж яшчэ аўдыакнігі слухаю. Зараз, як я езжу на працу і з працы на ровары, у мяне няма часу чытаць у транспарце. У мяне былі там тыя 15-20 хвілін у аўтобусе да працы, а цяпер я замест гэтага слухаю аўдыакнігі, тыя 15 хвілін, што я там да працы еду. Колькі ты чытаеш у, не ведаю, месяц, каб зразумець? Па-рознаму. У сярэднім каля 10 кніг, часам больш. У мінулым месяцы, здаецца, было 14. Але, ну, таксама ж кнігі рознага аб'ёму бываюць. Зараз я чытаю кнігу на там 956 сторонок і зразумела, што я яе прачытаю не так хутка. А ты хутенька чытаеш увогуле? Ну, я не валодаю навыкам хутка, дакладней, валодаю навыкам хутка чытання, але ім не карыстаюся для мастацкай літаратуры, бо гэта не мае сэнсу. Але, ну, мне здаецца, што я хутка чытаю. Я вось у дзяцінстве гэты вось лох, якога ўсе ненавідзелі, які ў спісе чытання быў на першым месцы. Па колькасці Это ж слоў. офигенно было. У нас в школе были в классе до 4 класса соревнования, типа. У нас таксама Вот вешалі на садишься, у дошку. тебя секундомер, и ты такой... Мы Я всегда читали в топах колькасць слоў хвіліну, і у нас вісела такая
плакат, там была нейкая фея з магічнай палачкай, у яе была зорачка, Да-да-да. і на зорачцы быў галоўны чалавек, які больш за ўсіх чытае, а потым ужо вось так ад яе адыходзілі ўсе И астатнія. сколько у тебя было техника чтения? Я не памятаю нават. 187 Там было 220, слов. штосьці такое. А, вот видишь, Причем 220. у нас же был минус балл за то, что ты прочитаешь слово неправильно, отнимали, так что там все серьезно было. Нет, там реально такие классные были Да. сревы, просто. Мне ты нават такой зараз го- цікава стало проверить технику читання. Что Щоб ты, це- Несите вечер. книгу. что тебе сподобалося за апошні? Не ведаю, калі нейкі тэрмін больш вялікі, там, не ведаю, за апошні год. Што тебе сапраўды ўразіла? За апошні, было так шмат усяго добрага. Я зноў пачала чытаць дзіцячую літаратуру, бо Слухай, а патлумач мне, ласка, чаму гэта цікава? У чым цымус увесь? я не ведаю, гэта проста нейкае такое. Дзіцячая літаратура таксама часам бывае вельмі добрая. Я вельмі люблю дзіцячую літаратуру, такую не забаўляльную, а дзіцячую літаратуру праблемную. Угу. Тую, што звычайна бацькі ў кнігарні хутчэй не возьмуць, таму што вось я калі працавала ў мінску у кнігарні, то бацькі, якія чулі, што хтосьці памірае у кнізе, не, нам гэта не трэба, окей. Нейкія кніжкі інклюзіўныя, там, дзе ёсць, не ведаю, дзіця на дзіцячым вазку, не, нам такое не трэба. Я думаю, ваше дзіця сутыкнецца з гэтым у рэальным жыцці, яно не будзе ведаць, як сябе паводзіць, пальцам будзе паказваць. А так вы хаця б кнізе пазнаёміце дзіця з гэтым. Таму кніжкі бываюць вельмі разумныя. Вось якраз адна з апошніх дзіцячых крутых кніг, якую я прачытала, называецца «Балада о сломаным носе». Гэта нарвежскі пісьменнік, я яе чытала па-руску. І гэта выдатная кніга пра дзіця, якое жыве з маці алкагалічкай, якая мае праблемы з лішняй вагой, бацькі ў яго няма, ён жыве ў там супербедным раёне ў Осла, ён жыве сярод наркаманаў, іхні дом там нейкі сацыяльны, і гэта дзіця, якое не згубіла ўменне радавацца і быць аптымістам. І гэта такая супер пазітыўная кніжка насамрэч. З дарослага Я хочу... Шведы. Какая у них мощная школа скандынавы, усе скандынавы, шведы, Норвегії, гэта адна, гэта хіба наймацнейшая зараз дзіцячая літаратура. Мяне заўжды здзіўляла, як у іх спалучаецца найлепшая крымінальная літаратура і найлепшая дзіцячая літаратура. У іх як бескрайнасці. Я чытаў біяграфію Астрид Лінгрен, і сама па сабе біяграфія, она заслуговуе такой увагі. Так. Просто она і фемінізм, і па бабкам яна вельмі себе выбівала нармалёвы ганарары. Карацей, Я глядзела «Быць Астрид», по-моему, так называецца фільм пра яе, конечно, не цалкам біяграфія, але таксама там вельмі моцная асоба. І ў іх літаратура просто супер моцная. Але пры гэтым у іх моцныя і аўтары типа Бакмана зараз вельмі актыўна на розныя мовы перакладаюцца. Это вот девушка с татуировкой дракона, это так само? Стив Ларсон так само. Просто шведы какие-то. А вот если сравнивать со шведами, белорусы где? Ой, зусім. Мы максімальна вось можам з палякамі там параўноўваць. У сэнсе, што гэта тыя, хто нам блізкія, і вось у дачыненні да накладу. Калі ты распавядаеш пра палякаў, мне падаецца, што яны уже в 2000, я не ведаю, якім годзе жывуць. Тут есть індустрыя, тут есть как бы чэргі. І нам трэба глядзець на гэта, таму што мы жывем побач, і для нас гэта літаратура блізкая. Што вось мы ведаем пра літоўскую, там, латышскую, эстонскую літаратуру? Ніфіга мы не ведаем. Магчыма, пра ўкраінскую. Туулу пераклаў Шупа, дарэчы, да, Тула. Тула, Белы саван, вось дзякуючы Шупу, дзякуючы выдавецтву Фляумбаум зараз, якія пераклалі, як я была малалеткай. Мы трохі там знаёмімся сучаснай літоўскай літаратурай, але латышы, эстонцы, мы ж нічога пра іх не ведаем амаль што. Украінцы там, окей, все назовут Жадана, таксама добра. А палякі, тыя, каго мы, можа быць, беларусы, які жывуць у Беларусі і не чытаюць па-польску, хіба таксама нікога, акрамя Такарчук, не назовуць, бо яна, нобелеўская лаўрэатка. Але пры гэтым тут... Не Оля Такарчук, Саша. Ведьмак. Сапкоўскага так могуць называць, але мне здаецца, зноў жа яны больш гуляюць у гульні, чым чытаюць самі кніжкі. Але пры гэтым тут, каб вы разумелі маштаб, тут адбываюцца суды з нагоды мільённых накладаў. То бок ёсць вельмі папулярная польская кніжка, называецца «Хлопкі». Яна прадавалася нават в Росмане. Яна паўсюль прадаецца. Вы уявіць сабе, ты заходзіш в остров чистоты, і там прадаецца кніжка, да. Прикольно. Так. І яна судзіцца з выдавецтвам, я не ведаю, ці дайшло ўжо да судоў, але там справы хадзілі наконт таго, што яна недастаткова грошай атрымала, бо яе кніжка прадалася ўжо больш чым мільённым накладам, і ёй падаецца, што ёй недастаткова заплацілі. А мы тут радуемся, што мы прадалі 200 асобнікаў Макарова. Не, здесь же просто когда ковид был,
были открыты книжные, и вот можно было сходить в книжный, и можно было сходить за продуктами. это То есть Прадмет першай просто неабходнасці кнігі. показатель того, насколько Да. здесь реально читают. Тут вялікая падтрымка культуры, вялікая падтрымка бібліятэк. Я хаджу ў бібліятэку ў сябе на раёне, і там вельмі шмат навінак. Там рэгулярна вось выйшла новая кніжка Твардаха ў сакавіку, у красавіку яна ўжо на паліцах маёй бібліятэкі. Там вельмі добра. У мяне на бібліятэцы ёсць надпіс, што мы не прымаем кніжкі ўдар ад людзей, дзякуй, у нас ужо дастаткова кніжак. І гэта проста нейкі іншы свет. Вельмі дзіўны. Смотри, мы начали говорить про разные страны. А что бы ты перевела для иностранцев из белорусского? Топ-3 твоих предпочтений, чтобы они такие, типа, вау, вот это литература. Мне здаецца, што ўсё, што я б хацела, з чым варта было пазнаёміцца замежніку і што было б адносна зразумелым, ужо ўсё перакладзена. Віжнавец пераклалі на шмат якія мовы. Нават вось я хацела прывесці ў прыклад «Дзве душы» Максіма Гарэцкага, ёсць па-англійску таксама кніжка. То бок, збольшага усе такія важныя кніжкі сучасныя перакладаюцца, бо на то яны як бы і папулярныя, што імі цікавяцца ў іншых краінах, і выдаўцы іншыя іх выдаюць, перакладаюць на іншыя мовы. Окей, Віжнавец, Таму так Гарэцкі, складана. кто Віжнавец. еще? Бахарэвіч таксама перакладаецца, Філіпенка таксама перакладаецца. Мне здаецца, вось «Былы сын» акурат выдатная кніга для замежнікаў, таму што для беларусаў яна як быццам бы ён надта шмат разжаваў. Яна вельмі падрабязна апісвае вось гэты гістарычны перыяд, там пасля трагедыі на Немізе і стан Беларусі, і ты чытаеш як беларус і думаеш, Саша, так шмат усяго, я все гэта ведаю, але пры гэтым та кніжка добрая, і з ёй вельмі добра знаёміцца замежніку, каб зразумець вось гэты перыяд, і, ў прынцыпе, тое, што адбываецца цяпер. Але ўсе гэтыя кніжкі таксама ўжо перакладзеныя, так што я разумею, што перакладаць пажадана ўсё больш-менш добрае, што ў нас тут становіцца бестселерам, але я не ведаю, як перакласці «Радзівы прудок» Горвата. Як патлумачыць гэта замежніку? Як вось дыялог, які складаецца з літары «ё», як яго перакласці на англійскую мову? Загадка, вось таксама перакладчыцкая. Город напісаў, выдаў зараз кніжку Новая кніжка «Дом». Так. Там, наколькі я разумею, не то, што это не билетрыстыка, так? Гэта пра палац у Нароўлі, яна такая даволі, колькі я там паспела прачытаць, у такім даволі лёгкім мастацкім стылі пра палац у Нароўлі, пра то, як ён знайшоў гэтае месца, як ён там працаваў, там шмат фотаздымкаў. Про Горвац. Ён не хоча распаўсюджвацца праз крамы, это правда? Не ведаю. Ён, прынамсі, напрыклад, у Мінску яна выйшла ў выдавецтве «Медысонт», і ў крамы пастаўляецца. У Мінску ў кнігарнях можна купіць гэтую кнігу. Я просто памятаю, што я быў, напэўна, у какой-то гэтай камандзіроўцы, што ён прызначыў нейкую кропку ў Варшаве і просто сам гэтыя кніжкі там, умоўна кажучы, прадавал. Это была як сустрэча з аўтарам, і ён гэтыя кніжкі сам вось... Так жа было ў Мінску калісьці, калі выйшла ягоная кніжка першая «Радзівы прудок». Яна прадавалася толькі ў Купалаўскім тэатры, дзе ён на той час працаваў дворнікам, і ён там, гэта было адзінае месца, ніякія кнігарні не маглі ўзяць на продаж гэтую кнігу. Потым уже, конечно, Горват — гэта такі тыповы прыклад беларускага бестселлера. Мне здаецца, што хіба ўжо, можа, 10 000 накладу гэтай кніжкі. Беларускі бестселлер — это 10 000... Это вельмі рэдкія выпадкі. Вось Віжнавец, Горват, мне здаецца, «Сабакі Еўропы» — гэта тыя кнігі, якія вось некалькі тысячнымі накладамі прадаюцца і дагэтуль прадаюцца. І кожны раз, калі ў нас купляюць у кнігарні «Віжнавец», я сяджу і думаю, няўжо засталіся людзі, якія яшчэ яе не прачыталі. Але тым не менш, усё яшчэ трапляе, там колькі 5 гадоў прайшло, у топы продажаў за месяц трапляе. І гэта, некі просто хит. Хит сезона. Слушай, а как ты думаешь, вот в литературе насколько важно, вот, чтобы автор был условно вот royal модель, как Филипенко, да? То есть он такой везде... Филипенко для тебя royal модель. Нет, я имею в виду, он везде продает, он очень много дает интервью, и он такой, типа, он вот прям медийный. У нас есть інший приклад, у нас есть Саша Чарнуха, нібыта, другую книжку он толькі выдаў, але Саша натуральна працуе. То бок гэта такія туры, гэта, наколькі я разумею, таксама даволі непросто. І больш за тое, наколькі я разумею, што ў Сашы Чарнухі яшчэ няма такой падтрымкі выдавецкай, як у Сашы Філіпенка.
То бок я так разумею, что это все сам, але гэта сапраўды праца. Ну да, и вот я про то, что, например, или вот есть Бахаревич, который вообще, я не знаю, не дает вообще никаких интервью. Да є, що асабліва зараз пасля атрымання прэміі ў Ляйпцыгу, ён наогул яго яшчэ і сярэдні чэк там за інтэрв'ю павялічыўся, ну і гэта правільна. Поэтому Никита нету на малене Бахаревича. Не, мы не можем стыковаться географично. Бо ён жыў. Потому что так атрымалася, что я был у адпачынку весной, а он приезжал в Варшаву. Вось аккуратно. Я улетал. Мне падаецца, что, может быть, мы в аэропорте могли неяк перасекчыся. И у нас не атрымалася. До того мы 2 гады дамаўляліся, и вось нешта не атрымлівалася. Потому что я так разумею, что спадар Альгер таксама жыве вось гэтымі как-то резиденциями, так? Ну, зараз яны хіба ў Берліне жывуць, але так, яны перамяшчаліся па літаратурных рэзідэнцыях, плюс яго пастаянна клічуць на выступ. Ён еўрапейскі пісьменнік, ён, як Саша Філіпенка, перамяшчаецца па свеце. І ў яго выступленні ў розных там гарадах, краінах, асабліва зараз, да яго, канешне, ў Германіі ён стаў суперзоркай. Наколькі гэта магчыма для беларускага пісьменніка? А что такое суперзорка? Вот я не ведаю. Это 10 тысяч. Не, у зразумелых паказчыках нам патлумачыць. Это означает, что ён можа жыць за кошт літаратуры? Ну, не толькі за кошт літаратуры, але ну, за кошт усяго, што звязана з літаратурнай дзейнасцю. Я не ведаю, насамрэч, за кошт чаго жыве Альгерд Бахарэвіч там дакладна, але ён атрымлівае там грошы за выданні кніг, ён атрымлівае грошы за інтэрв'ю вельмі часта, ну, збольшага гэта натуральная справа за мяжой. То бок, ну, там нейкі літаратурны рэзідэнцыі, я не ведаю, я не зазірала ў кашалёк Бахарэвічу, але ён атрымлівае грошы ад літаратурнай дзейнасці ў тым ліку, і гэта нармальна. Але таксама тут вось больш зразумелых прыкладаў суперзоркавасці, калі яго пазнаюць афіцыянты ў там нейкім рэстаране. Гэта было пасля, гэта расказваў Андрэй Янушкевіч, пасля уручэння прэміі ў гэтым годзе ён атрымаў Ляйпцыгскую прэмію, як она там цалкам называецца, не памятаю, гэта галоўная прэмія Ляйпцыгскага кніжнага кірмашу, і яго пазнавалі людзі вось у гэты дзень, там, напрыклад, яны прыехалі там на нейкі фуршэт, і яго пазнавалі афіцыянты нямецкія. Ну, мне падаецца, што гэта ўзровень, таму што я не ўпэўнена, што беларускіх пісьменнікаў там пазнаюць на вуліцах Беларусі. Я памятаю аднойчы каля філфаку, я выходзіла з філфаку, і насустрач мне прыйшоў Владзімир Арлоў. А ў мяне, это нейкі проста цудоўны збег абставін, у мяне у торбе была ягоная кніжка, я чытала ягоны зборнік вершаў, і я падляцела да яго папрасіць аўтограф. Мне здаецца, ён быў шакаваны. Ну, спужаўся, напэўна. Але асадку дастаў з кішэні, то бок яго тут падрыхтаваны. Ну, не то, як Макар, які тады на сустрэчы з Алексеевіч шукаў. Ручку. Так, пісьменнік павінен быць падрыхтаваны. І, ну, наша не распешчаная ўвагай занадта. Не, мне, ведаеш, насамрэч, вось мы... А мне кажется, Филипенко как раз-таки из-за того, что он медийный, он достаточно известный. Ну, его узнают, к нему подходят. Да, ну, при гэтым я бы так, але при гэтым я бы азначыў, што колькі часу, якая гэта праца. Ну, то бок, я табе шчыра хочу сказаць, што просто вот хаця бы... Вось я апошнім інтэрв'ю з Ціхановскім, я летеў у дзень інтэрв'ю. Ну, то бок, ты прасынаешься, ты леціш, ты робіш інтэрв'ю, а яны так жывуць ось у гэтай трасе. Гэта даволі цяжка. І больш за тое, як нам тлумачыў Філіпенка, ты адказваеш на адны і ты ж пытанні. Так. Вось, але наконт літаратуры беларускай, мне падаецца, што ёсць такая кайфовая ўласцівасць, што вы ўсе нейкае адное згуртаванне. Што у цябе гэты пісьменнік, ён не ось настолькі недасяжны, да кагосьці ты стаяла ў чарзе, там 40 хвілінаў, да, на польскай кніжнай ярмарцы. Ну, амаль да ўсіх. 40 хвілін мінімум да палякаў ты стаіш. І как бы ты распавядала про тое, што у падкасці сваім, што яны пры гэтым ветлівыя, яны могуць даць табе там хвіліну часу, параспытваць пра цябе мінімальна. А беларуская літаратура гэта тое, што ты можаш сустрэць гэтага чалавека ва ўмоўнай там кнігаўцы, так? І паразмаўляць з ім 5 хвілінаў. І гэта вельмі проста. Гэта не бажыцелі. Але разам з тым гэта можа быць і мінусам. Тое, што як бы, усіх ведаюць, аўтар ведае свайго чытача, чытач ведае аўтара, але табе вельмі цяжка выказвацца неяк негатыўна на конт нейкіх кніжак, таму што ёсць верагоднасць таго, што аўтар проста пакрыўдзіцца на цябе. Ёсць такое. І часам ты неяк спрабуеш фільтраваць словы, каб не пакрыўдзіць аўтара, разумеючы, што ну ты чалавек-то хорошы, проста кніжка, ну не атрымалася. І вельмі цяжка сябе перасільваць, часам гаварыць і дрэнна пра кніжку. А как ты говорила, кому-то плохо?
Ой, я не хочу называць канкрэтных людзей, але сапраўды ёсць аўтары, якія на мяне крыўдзіліся за тое, што я неяк дрэнна Ну выказваю. так, у тебя же есть оценки, у тебя, ну, то бок в Инстаграме ты пишешь, что это там 3 из 5, это там 4 из половой из 5, и так далее, и так далее. Это может быть уже реакция. Ну, у тебя есть подкаст, так само, где ты выражаешь свои меркования, а люди после могут послухать и сказать. Ну, я ж не засіраю, звычайна, не чытаў, але асуджаю. Я звычайна даю нейкую канструктыўную крытыку, то бок я стараюся патлумачыць, што мне не спадабалася, там тлумачу, што мне гэта не спадабалася, але разумею, што там пытанне цікавае, тэма цікавая, камусьці спадабаецца. І ну проста не ўсе, асабліва маладыя аўтары дэбютанты, яны гэта ўспрымаюць вельмі хваравіта. І я разумею, што я таксама так і рэагавала трошкі хваравіта там на водгукі наконт майго падкасту, калі штосьці хтосьці казаў, але ну, на шчасце у мне не было ніякіх там супер негатыўных водгукаў. Сейчас придут. Я толькі за. Ну калі гэтыя людзі не будуць мне пісаць, як там адна суполка пад некаторымі падкастамі папакідала мне там схадзі ў цырульню, схадзі да псіхатэрапеўта, яшчэ кудысьці. Ну а якое дачыненне гэта мае да майго падкаста? Я нормально стаўлюся да такіх выказванняў, але ну калі ты мне скажаш, што там у цябе херовая дыкцыя, ідзі папрацуй над дыкцыяй. І я такая, ну раз людзі кажуць, трэба нешта з гэтым рабіць. Але Не калі знаю, я этого не делал никогда. ну, калі мне кажуць, схадзі ў цырульню, я такая, окей, як моя цырульня дапаможа таму, што ты слухаеш мой падкаст? Ну ніяк, это просто такая гаўністасць чалавечая праяўляецца. Слухай, ну тады пытанне матывацыі, таму што мы з Абульным часцяком абмяркоўваем унутраныя нейкія справы, і мы прыходзім к таму, што нам, конечно, хотелось бы прогляду. Это 100%, это как бы самый простый показчик актуальности нашей працы. Ты працуешь во ўсіх сваіх іпастасях, как это по-беларуску не ведаю, у всех своих вариантах ты працуешь з вельмі нішавай бутиковай справай. Якая мотивация? Ты 5 гадоў аккуратненько там дома на микрофончик ты робишь подкаст супер якостный, регулярный. Плюс ты збираешь все литературные новины. То бок, ну, у выніку, как бы, я разумею, что, коли я не ведаю, что мне читать, все, ты зашел, послухал этот подкаст, у тебя готовый список литературы на наступный месяц. Чтобы что? Делать чаго? Самая простая матывацыя, без якой не атрымліваецца добра нічога, мне просто гэта падабаецца. Вельмі складана рабіць, што мне вельмі цяжка па жыцці рабіць тое, чаго я не хачу рабіць, што мне не падабаецца, я буду адцягваць там да апошняга, пракрастынацыяй займацца, але калі штосьці мне падабаецца, я буду гэта рабіць просто таму, што я атрымліваю ад гэтага асалоду. Потым, канешне, вельмі важна гэта водгук, гэта тое, што я атрымліваю рэгулярна нейкія лісты паведамлення ад людзей, якія кажуць, што ім падкаст дапамог, магчыма, там не ў нейкім плане таго, што яны там спіс кніжак склалі, а што проста ім было трывожна, яны правялі гэты час там з там не ведаю колькі 30 хвілін, гадзіну, просто прыемна правялі час са мною ў вушах, ім стала лягчэй. І я разумею, што для мяне таксама падкасты так працуюць. Былі часы там у 22-м годзе, калі все, што я магла, гэта я не магла глядзець відэа, не магла чытаць, але я засоўвала навушнікі ў вушы, у мяне там быў нейкі падкаст, і я проста ішла, і там 10 кіламетраў ішла. І я разумею, што раз са мной гэта працуе, то і для кагосьці іншага гэта таксама працуе так. Так што ну, няма іншай матывацыі, акрамя таго, што мне падабаецца, і я бачу пазітыўны фідбэк. Собака мой захрапеў. Пацвердзю. Ну все ж таки, Наста, што пачытаць? Што пачытаць? Божа, я усім раю зараз адну і тую ж кніжку, якая выйшла вось літаральна нядаўна. Я вось скрыньце, записывайце. Гэта кніжка, якая хутчэй за ўсё будзе сярод фіналістаў гідройця наступнага. Гэта перамена месца ў Югасе Каляды. Я зараз актыўна паўсюль працоўваю гэту кніжку. Выдавецтва Пляумбаум. Гэта выдатная кніжка, калі вы хочаце пачытаць і штосьці сур'ёзнае, але пры гэтым, каб гэта быў захапляльны сюжэт і вельмі дынамічны. Кніжка з вельмі простым такім фантастычным сюжэтам, даволі простым тропам, дзе людзі мяняюцца целамі, я не ведаю, у гэтых камедыях з майго дзяцінства. Але пры гэтым кніга, якая напісаная неверагоднай беларускай мовай. Калі вам не страшна чытаць на Тарашкевіцы, бо я нядаўна даведалася з жахам, што людзям цяжка чытаць на Тарашкевіцы. І я думаю, а як лішнія там мяккія знакі і нейкія іншыя літаркі, там я замест А, як яны могуць перашкодзіць чытаць? Ну, то бок, для мяне гэта неяк дзіўна. Але, ну, гэта кніга напісаная на Тарашкевіцы, і гэта выдатная беларуская. На Тарашкевіцы? Так. Нешта я прачытаў, я не заўважыў. А камусьці цяжка, і я здзіўляюся, недавно Насамрэч, чытаецца за 2 вечара. Пытанку нават у людзей, бо яна пачула гэтыя водгукі, яна запытвала, ці сапраўды для вас мае розніцу. Для мяне не мае ніякай. А які был адсотак?
Ой, я не ведаю, яны рабілі акенца з пытаннямі проста, яны не галасаванку рабілі. Але ну сярод там збольшага людзі пісалі, што абсолютно неважна. Нават некаторыя пісалі для мяне Тарашкевіца наадварот перавага. Ёсць людзі, якія купляюць кніжкі толькі на Тарашкевіцы. Калісьці да нас у Мінску ў кнігарні прыходзіў хлопец, які казаў, што ў асновах з'явілася на Тарашкевіцы. Окей, давай даб'ем все ж таки тройку. Ты кажаш, што хутчэй за все. Да рэчы, вось я слухаў твой падкаст, там было, по-моему, 4 фіналіста, да, на гідроіцы звычайна. Три. Ну, 3. Там ёсць шорт-ліст з 6 чалавек, і потым 3 лаўрэаты, ну і адзін пераможца. Ну як табе падаецца, хто будзе яшчэ? Будзе Югася Каляда? І з таго, што выйшла ў гэтым годзе, як ты думаеш, хто яшчэ трапіць? Складана, што мне падаецца, што калі будзе намінаваны, то бок Альгерд Бахарэвіч, ён жа апошнія гады не ўдзельнічаў у прэміі гідроіць, але ў прынцыпе капітан летучая рыба, калі туды трапіць, то таксама можа там даволі высока падняцца. Заўжды складана. Ці ёсць шансы ў Камілы Цень? Праблема ў тым, што яна не напісаная па-беларуску, і яна па фактычных патрабаваннях прэміі не праходзіць. Она напісана на трасянцы. Напісана на трасянцы, а ў статуце прэміі пазначана, што павінна быць... Ну, то бок, першая кніжка наогул была часткова па-руску напісаная там, бо там... Там есть другі роздзел, да, ён напісан па-руску. Але, на жаль, выключна праз вось гэта нейкі. Але Каміла Цень атрымлівае гідроіца нашых сэрцаў, мне здаецца. Ёй гэтага цалкам дастаткова. Ну, это, конечно, класна. А Каміла Цень, ці вядома, хто гэта? Невядома, і я чула ўжо столькі версій, столькі... Людзі проста прыходзяць і ў мяне пытаюцца, як быццам бы я ведаю, а я не ведаю. Я сапраўды не ведаю. Яны не разумеюць, як можна працаваць у выдавецтве і не ведаць. Ну, вось так бывае. Я не ведаю, ты мне паправь і абрубі, калі гэта нельга, но вот ёсць яшчэ невядомы чалавек Клёк Штучны. Так, таксама. Тут я ведаю, хто гэта, але я не магу сказаць. Ці праўда, што праз вас гэту кніжку прызналі экстрэмісткай? Ну, амаль што праз нас, ну, як бы... Гісторыя была такая, адзін чалавек заказаў гэтую кніжку ў Беларусь, ён проста купляе кніжкі ў кнігаўцы ў Беларусь. Ну, трэба значыць, што Клёк Штучны — это фантастычна таксама класна напісаная наконт беларускай мовы. Вось калі я разумею, калі я читаю кніжку і у меня в Белазаре по 8 словаў са старонцы, как бы это можа сведчыць пра мой нізкі ўзровень ведаў, але гэта супер, і гэта таксама вельмі класна чытаць, і актуальны сюжэт. Актуальны сюжэт, Мінск пасля 20-го года вельмі такая нават парталу Рыгу там ёсць. Боже, гэта адтуліна, гэта адна з найлепшых наогул фантастычных знаходак літаратуры за апошні час. І гэта кніжка, якая, ну, такая выразна палітызаваная гэтымі падзеямі, і вось гэты чалавек зрабіў заказ, і праз некаторы час, ну, пасылка дзесьці згубілася. Пры гэтым мы рэгулярна дасылаем пасылкі ў Беларусь, усё ў парадку было. Ну, нават часам кнігі, якія прызнаны ў Беларусі экстрэмісцкімі, мы папярэджваем людзей, яны кажуць: дасылайце. Ну, не было выпадкаў яшчэ такіх, каб іх забралі ці што. А тут яму патэлефанавалі з РУСа і кажуць: а з якой мэтай вы заказалі гэтую кніжку? І ён такі, ну, сэнсе, ну, чытаць. Яны кажуць: ну, вот, на жаль, ну, я не ведаю усіх абставінаў там размовы поўнага дыялогу, але яны з пасылкі забралі гэтую кнігу на экспертызу, і ён нам пра гэта расказаў, і праз нейкі час кніжка была прызнана экстрэмісцкай. То бок неяк выбарачна яны ўсё ж такі раскрываюць пасылкі, нават могуць прачытаць, што там напісана. Ці яны ўжо ведалі пра гэтую кнігу раней і спецыяльна яе шукалі. Я не ведаю, як гэта адбылося, але факт, што вось яшчэ адно папоўнілі свой спіс экстрэмісцкай літаратуры. Нам уже трэба ў кнігаўцы рабіць асобную палічку экстрэмісцкай літаратуры. Яшчэ пра бестселлер я прачытаў на гэтым тыдні, на выходных я скончыў беларускі пераклад Нячыстага Мінску. Я правильно разумею, што вось гэта кніжка з Мінску, што напублікавалася там, друкавалася там, і што гэта, ну, лакальны таксама бестселлер. Так, яна выходзіла, калі не памыляюся, у выдавецтва Папуры па-руску, і там было некалькі тысяч, ну, то бок 5, але, ну, для выдавецтва Папуры гэта нармальныя наклады, бо нягледзячы на тое, што яны там зараз актыўна выдаюць беларускую літаратуру, але гэта ўсё ж такі выдавецтва, якое мае асноўны рынак у Расіі. І, ну, гэта такі нейкі іх лакальны праект, я не ведаю, іміджавы, перавыдаваць беларускую класіку зараз у прыгожых выданнях. І вось гэтая кніжка, таксама гэтая суполка пісьменнікаў, якія пішуць для гэтага Нячыстага Мінску, яны сталі такім хітом лакальным для Мінска. І потым пераклалі на беларускую. Чаму? Ну, то бок атрымліваецца, што людзям сапраўды цікава чытаць нейкае алітаратурнае, адрэфлексаванае сваё жыццё ў сваім горадзе. Магчыма, я заўжды з задавальненнем чытаю кнігі, падзеі якіх адбываюцца
У знайомих месцах, так. Дамальовваць у галаве просто прасцей. Ну, то бок, я ўжо успрымаю раку Свіслач як просто нейкае месца жыхарства ўсіх русалак на свеце. Так. Я недавно чытала кніжку, дзе падзеі адбываюцца ў Будапешце, і паколькі я вельмі шмат часу там правяла, я разумею, што ён называе вуліцы, і я хадзіла гэтымі вуліцамі, я ўяўляю, што гэта за дома, якім жывуць персанажы. І гэта вельмі прыемна, асабліва калі там гэта не родны для цябе горад. Ну, а пра Мінск, калі гэта родны горад, ці там, прынамсі, ты пражыў там вялікую частку, ясна, што людзям хочацца кудысьці збегчы. Гэта, можа, трохі ўключаецца такое магічнае мысленне. Хтосьці ідзе да таролагаў, а хтосьці чытае фэнтэзі пра тое, як русалкі плаваюць у Свіслач. Таксама такі спосаб эскапізму ад нашай рэальнасці, такой не самай прыемнай у Беларусі зараз. Да, собака уже захрапел. Карацей, што мы мусім вас папрасіць зрабіць? Калі у вас ёсць магчымасць, абавязкова, ножкамі схадзіце ў кнігаўку. Так. Абавязкова. Там сустрэну зразу. Там, ёсць магчымасць паразмаўляць з Настай, і то бок, чаму мне падабаецца беларуская рэчаіснасць? Таму што ты прыходзіш і набываеш Рэбеку Кван у чалавека, які яе пераклаў. Класс. Мне падаецца, што гэта вось такой вось наш беларускі как-то міжусабойчык, это вельмі прикольна. Пасля вы можете падпісацца на Instagram Насты, Наста Белліт, і там глядзець, напрыклад, рэйтынгі чытва, якая яна робіць. І яшчэ вы можете падпісацца на падкаст. Белліт он просто называецца, наколькі я памятаю. І яшчэ у цябе ёсць Patreon. Так. У тебя там есть такой жанр, патлумач мне, ласка, называется чытацкі дзённік, так? Так, я специально для Патреона записываю особные выпуски подкаста, где я весь выпуск читаю одну книжку. То бок у меня есть там диктофон, и я просто прочитала там 3 сторонки, штосьці цікавае сустрэла, адразу подзялілася. Гэтыя выпуски я не выкладываю для ўсіх, але вось такая моя падзяка тым, хто данаціць на Патреоне. Так что донатьте, ласка, Насте на Патреоне, донатьте нам патрэбна. У нас дарагі прадакшн. Вось, і дзякую вяліка, што паглядзелі. Дзякую, што прыйшла. Было Дзякую. вельмі класна. Ты так Дзякую. спужалася, сидишь. Все, круто. Скажи, Никита. Наста суперстар. Это Дзякую. 100%. Так. Все. Марила стаць рок-зоркай стала. Да. Оззи Осборн. Оззи Осборн. Оззи Осборн, да.